Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Упершыню ў нашай праграме чалавек, які жыве не ў Беларусі, але з'яўляецца беларусам і не проста па паходжанні, а чалавекам, які займаецца беларускай справай. Ён успамінае, я моцна сумаваў па Беларусі і аднойчы патэлефанаваў у беларускую амбасаду ў Швейцарыі, запытаўся, ці ёсць нейкая суполка беларусаў, да якой можна далучыцца. Консул сказаў, што няма, але ёсць людзі, зацікаўленыя ў яе стварэнні. Мы вырашылі, што будзем ствараць. Такім чынам, стваральнік беларускай суполкі ў Швейцарыі, Алесь Сапега, вітаю вас. Добры дзень. Добрый день. Алесь Сапега, грамадскі дзеяч, кіраўнік беларускага аб'яднання ў Швейцарыі і фонду Марыі Магдалены Радзівіл. Уваходзіць у кансультатыўны савет па справах беларусаў замежжа пры Міністэрстве замежных спраў Беларусі. Алесь Сапега нарадзіўся ў Бабруйску, скончыў Бабруйскі дзяржаўны механіка-тэхналагічны каледж, сучасны гуманітарны універсітэт у Маскве, вучыцца ў магістратуры Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. Працуе ў галіне сацыяльнай педагогікі. У 22 гады ажаніўся са швейцаркай і пераехаў у Цюрых. У 2012 годзе заснаваў беларускае аб'яднанне ў Швейцарыі. Сярод знакавых праектаў арганізацыі усталяванне помніка Тадэвушу Касцюшку ў Залатурні, перапахаванне ў Мінску праху княгіні мецэнаткі Марыі Магдалены Радзівіл і іншыя. Трэба сказаць, што адзін з нашых гасцей, Алесь, сказаў, што Беларусь з'яўляецца донарам для іншых народаў. Вы, напэўна, пераканаліся, жывучы ў Швейцарыі, тыя асобы, да якіх вы спрычыніліся там, працуючы ў суполцы беларускай, гэта і Тадэвуш Касцюшка, гэта і Марыя Магдалена Радзівіл, гэта і Ян Баршэўскі, так? Так, гэта і Шагал, які таксама тварыў вітражы, рабіў Цюрыху. Сапраўды, я пагаджуся з вашым госцем, які мае рацыю, тому што шмат выбітных беларусаў, сусветна вядомых, якія і тварылі, і зараз твораць і ў культуры, і ў мастацтве, і па ўсяму свету. Вы скажыце, як вам давялося шукаць беларусаў у Швейцарыі, каб стварыць гэтую суполку? Было непроста, таму што беларусы, вось у іх ёсць такая асабісты такі характар, рыса, яны асімілююцца вельмі хутка і прыстасоўваюцца да асяроддзя. І вельмі цяжка непадрыхтаванаму чалавеку зразумець, што перад табой стаіць альбо прайшоў насустрач беларус. Гэта і незразумела і праз мову, бо беларусы вельмі хутка вучаць замежныя мовы на месцы. Справа ў тым, што беларусы раскіданы па ўсёй Швейцарыі, і вельмі цяжка іх сабраць у нейкім адным месцы. Таксама трэба ўлічваць іхні лад жыцця, бо ў Швейцарыі патрэбна і добра працаваць, і заўсёды гэта ўплывае на вольны час і сям'я. І таму не так заўсёды проста сабраць беларусаў разам, каб нават адсвяткаваць альбо правесці нейкія праекты разам з беларусамі. Як яны адгукаліся на вашы прапановы, як яны адгукаліся на тое, што трэба аб'яднаць беларусаў у суполку і стварыць. Колькі, дарэчы, у вашай суполцы зараз? Зараз мы ведаем больш чым 300 чалавек па ўсёй Швейцарыі. Гэта 1/4 частка ўсіх беларусаў у Швейцарыі. І трэба адзначыць, што вельмі актыўны ўдзел прымаюць не толькі беларусы, але і швейцарцы. Гэта і муж'я, і жонкі беларусаў. Ім таксама цікава беларуская гісторыя, беларускія традыцыі, і таму яны разам з сем'ямі далучаюцца да нашых мерапрыемстваў. Гэта можа быць і гуканне вясны, і купалля. Гэта і ў дзень беларускага пісьменства, калі мы пішам дыктоўкі па-беларуску. Бо на гэтым мерапрыемстве беларусы вельмі хвалююцца, бо што атрымаюць дрэнную адзнаку. А хто ставіць адзнакі гэтыя? В гэтым годзе гэта будзе Владзімір Арло. Мы яго ўжо запрасілі, і ў верасні ён прыедзе спецыяльна для нас, каб правесці дыктоўку.
Вось ваши акцыі, першыя самыя акцыі, якія вот вы стварылі там, вот аб'ядноўваючы беларусаў і вот звяртаючыся да беларускай гісторыі, звяртаючыся да постацяў беларускай гісторыі. Ну, безумоўна, гэта все пачалося з Марыі Магдалены Радзівіл. Мы вельмі доўгі час вырашалі, чым мы будзем займацца, што патрэбна беларусам замежжа, беларусам у Швейцарыі. І адзін з мерапрыемстваў гэта былі дзяды, якія мы адзначаем штогод. І даведуючыся, што мецэнатка Марыя Магдалена Радзівіл пахаваная ў Фрыбурзе, было вызначана, што штогод мы будзем наведваць яе магілу, складаць кветкі, тлумачыць беларусам, чаму мы знаходзімся каля гэтых могілкаў, чаму мы святкуем дзяды, хто гэты чалавек. І вось традыцыйна так пачаліся вось гэты нашы праекты. Ну, вы атрымліваеце дапамогу, атрымліваеце вось такую супрацу з дыпламатамі беларускімі. Трэба сказаць, справа не ў нейкім адным выключна дыпламаце. Так атрымліваецца, што яны павінны з'язджаць і прыязджаюць новыя. І трэба сказаць, што ўжо чацвёрты дыпламат, якога я ведаю, які ўжо прыехаў, тэндэнцыя не змяняецца. У дыпламатаў ёсць зацікаўленасць у супрацоўніцтве з беларусамі замежжа, ёсць з іхняга боку прапановы, адчуваецца таксама падтрымка, паразуменне таго, што гэта важна, не толькі эканамічна бізнесоўскія тэмы, але і развіццё культуры, развіццё традыцый за мяжой. Мне ніколі не было такога, што амбасада была чымсьці занята або не праяўляла незацікаўленасць у нашых мерапрыемствах. Гэта таксама праяўляецца і праз Міністэрства замежных спраў, праз Міністэрства культуры. Ну вось вы пісалі, што адной з задач фонд ставіць правядзенне мерапрыемстваў па захаванні культурна-гістарычнай спадчыны Беларусі. Ну вось вы пра праект, звязаны з Марыяй Магдаленай Радзівіл, вот пачалі гаварыць, а яшчэ я ведаю іншыя праекты, звязаныя з Касцюшкам, з Янам Баршчэўскім. Так, праекты вельмі буйныя, вельмі амбіцыёзныя. Всё пачыналася з Марыі Магдалены Радзівіл, калі сям'я Радзівіла звярнулася да мяне з просьбай дапамагчы перанесці яе парэшткі ў Беларусь. Ну а пасля гэта была справа аб усталяванню помніку Тадэўшу Касцюшку ў Салаторні. Зараз мы працуем над тым, каб адкрыць памятны знак Яну Баршчэўскаму ва ўкраіне. Як мы ведаем, знойдзена мемарыяльная яго пліта. Зараз мы супрацоўнічаем з украінскім горадам дзеля таго, каб разам вось у гэтай працоўнай радзе, якая займаецца справай Яна Баршчэўскага, дамовіцца па эскізах Яну Баршчэўскаму і адкрыццю яго ў гэтым годзе. Ну, мне вельмі прыемна якраз гаварыць пра Яна Баршчэўскага. Ён мой земляк, вёска Бурагі, Расонскага раёна, гэта побач, ён вучыўся ў полацкім езуіцкім калегіуме. Вось што вас прыцягнула ў гэтай постаці? У першы час, калі з'явілася інфармацыя, што знайшлі яго, можа быць, нават месца пахавання і яго мемарыяльную пліту, я спачатку назіраў і чакаў, што знойдуцца ініцыятывы, знойдуцца нужныя патрэбныя людзі, арганізацыі, якія займуцца і давядуць гэтую справу да фінальнай кропкі. Ішоў час, і, на жаль, гэтага я не ўбачыў. Апіраючыся на тое, што фонд імя Марыі Магдалены Радзівіл займаецца культурнымі справамі, было прынята рашэнне заняцца гэтым самастойна. Калі раптам знойдуцца групы людзей, чалавек, які гатовы падтрымаць, паўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве, ну, мы будзем толькі ўдзячны. А вось тыя людзі, якія прыязджаюць у Швейцарыю, якія вот турысты, яшчэ артысты там і гэтак далей, яны ведаюць пра вашу суполку? Вы ведаеце пра іх прыезд? Вот нейкія сустрэчы у вас адбываюцца? Вельмі шмат турыстаў, гасцей, якія прыязджаюць у Швейцарыю, задаюцца гэтым пытаннем, а што вось на сённяшні момант праводзіцца? Бо раптам, можа быць, ім пашанцуе, яны змогуць паўдзельнічаць у нашых мерапрыемствах. Гэта вельмі часта адбываецца. І на дадзены момант разам у супрацоўніцтве з амбасадай Рэспублікі Беларусь у Швейцарыі мы распрацоўваем беларускую карту у Швейцарыі.
То бок турысты, якія проста наведваюць гэтую краіну, будуць мець магчымасць або электронна, або ў амбасадзе ўжо надрукавана, патрымаць у руках мапу і зразумець, у якім горадзе, у якой частцы Швейцарыі знаходзіцца вось эта беларуская частка, вось беларускае сэрца. Гэта можа быць і Шагал у Цюрыху, гэта можа быць і Марыя Магдалена Радзівіл у Фрыйбурзе. У гэтым годзе мы адкрываем Шыльду у Фрыйбурзе, дзе яна калісьці была дамініканкай у кляштары. Ну вось гісторыя, людзі, якія вось уславілі Беларусь, якія нейкім чынам былі ў іншых, скажем, краінах, але заставаліся вось гонарам Беларусі і застаюцца гонарам Беларусі. Вас цікавілі да таго, як вы паехалі ў Швейцарыю? Шчыра кажучы? Шчыра, конечно. Ну, было не да таго. Я тады вучыўся, і я тады нават і па-беларуску не размаўляў. І ўжо, калі пачаў займацца беларускімі справамі ў Швейцарыі, пачаў удзельнічаць у розных формах, у розных з'ездах беларусаў свету. Я амаль адзін з 300 чалавек размаўляю па-руску. Вось. І паставіў сабе задачу, што праз год я пачну размаўляць па-беларуску. І да гэтага шоу. Это накіравана. Як, каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць, як у песні, так сказаць, гучыць. Ну, гэта фактычна так. Трэба цаніць тое, што маеш, трэба вось сапраўды з чымсьці параўноўваць альбо па гэтаму сумаваць. І я сумую па Беларусі. Я вам раскажу адзін такі выпадак. Вы былі на радыё, на беларускім радыё ў нас, і вось двое вашых хлопчыкаў, якія паміж сабой размаўлялі па-беларуску. Гэта выклікала такую цікавасць ва ўсіх, хто іх бачыў. А вы ў сям'і размаўляеце па-беларуску? Жонкай я размаўляю па-швейцарску на дыялекце. З дзецьмі я размаўляю па-беларуску, яны разумеюць беларускую мову таксама. Мы зараз вам нашы пытанні зададзім. І мне хацелася б пачуць якраз ад вас вось тое, што вы думаеце на гэты конт. Вось слова, вот сказ такі, Беларусь гэта, прадоўжыце, калі ласка, сказ. Беларусь – это для мяне матуля. Якія культурныя з'явы будуць запатрабаваныя беларусамі праз 100 гадоў? Цяжка сказаць, але хацелася бы, каб это таксама была мова, традыцыі і гісторыя. Дзякуй. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобы вы хацелі б сустрэцца? Ну, мабыць, Франциска Скарына. Назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. Мне вельмі спадабаліся ўспаміны Зоські Верас, я помню ўсё. Я таксама чытаў з захапленнем Станіслава Шушкевіча «Маё жыццё». Я таксама чытаю Алексіевіча, мне падабаецца то, што напіша. Ну, мне падабаюцца вершы. Вершы Барадуліна. Я вось амаль усё перачытаў. Богданович. Зараз планую нават з'ездзіць на магілу Богдановича ў Ялту. Што для вас беларуская мова? Беларуская мова паміж людзьмі – гэта для мяне як пароль, калі хаціце. Калі людзі размаўляюць па-беларуску, тады не абавязкова ведаць шмат адзін аднога, таму што гэтыя людзі аднаго гатунку. Вось. Ну, я думаю, нават чужыя адзін аднаму людзі, якія размаўляюць па-беларуску, могуць сябе вельмі знайсці паміж сабой. Для мяне гэта культурны код нацыі. Я думаю, без мовы мы не можам існаваць доўга. Што ж, дзякуй. Я жадаю вам, і часта бываць у Беларусі, і вось беларускую справу там, скажем, весці і аб'ядноўваць тых людзей, якія любяць нашу краіну, якія памятаюць свае карані. І гэта вельмі важна, конечно, для нас. Дзякуй вялікі, поспехаў вам. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім госцем у нас быў старшыня суполкі беларусаў у Швейцарыі Алесь Сапега. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.